Як добра! Чыстае неба, аблокі плаваюць у ім. Надвор'е шэпча, на душы спакойна. Ясная, светлая парахода весна. Было б цікава трапіць у мінулае, паглядзець, як жылі людзі раней у гэтую цудоўную пару года. Часы Другой сусветнай вайны, безумоўна, цяжкі, жорсткі час. Не шкадуючы ні дарослых, ні дзяцей, нямецка-фашысцкія захопнікі жорстка абыходзіліся як з людзьмі, так і з іх селішчамі. Усяго за час Другой айчыннай вайны было спалена 9200 сёл і вёсак. З іх 5295 сёл і вёсак было знішчана разам з жыхарамі. Усяго на тэрыторыі Беларусі памерла 2 230 000 чалавек. Самае страшнае, што і на гэты час, пасля 80 гадоў, як вызвалілась Беларусь, спіс не перастае папаўняцца. Беларусь вольная, Беларусь моцная, але хто паспрыяў нашаму ціхамірнаму быццю? Нашы дзяды і прадзеды, вера нашых бабуль і прабабуль. Колькі слёз было праліта, колькі бяссонных начэй, колькі жыццяў. Сёння я хачу падзякаваць вам, паважаныя абаронцы айчыны. Мой дзед таксама стаяў за гэтую зямлю, за гэтую мову, за гэтую нацыю. Дзякуй, дзеду, за перамогу.